Андрэй Федарэнка. Вытлумачэнне Янкі Брыля. Літаратурныя зацемкі. Па шчырасці рэдкае задавальненне прынесла мне эсэ, а дакладней слова Андрэя Федарэнкі пра Янку Брыля ў апошнім выпуску літаратурнай Беларусі. Такія занурлівыя разборы празаічных твораў калісьці часта рабіліся на поўным сур'ёзе і ўражвалі сваёй глыбінёй. Я нават паралельна з творам Федарэнкі прачытаў працу Жана Поля Сартра «Вытлумачэнне чужаніцы», якая запомнілася мне захапляльным мысленчым працэсам. Абсурдны чалавек, герой Камю, апынуўся паміж дуалізмам розуму і прыроды, паміж сваім парываннем да вечнага і канечным характарам свайго існавання, паміж неспакоем, які складае саму ягоную сутнасць, і марнасцю ўсіх ягоных намаганняў. Гэты дуалізм, апісаны Сартрам яшчэ ў 1943 годзе, акурат тады пачаў мучыць маладога Янку Брыля і выявіўся ў сутнасці малой празаічнай формы, якая выключае раманныя прасторы і сувязі, што выводзяць прыдуманую фактуру на самую высокую ступень праўдападабенства, быццам бясконца вышэйшую за тое, што мы называем праўдай фактаў, з чым, уласна, і меў справу Брыль у сваіх мініятурах. Гісторыя гэтая пачалася даўно, калі Андрэй Федарэнка працаваў у часопісе «Полымя», і ён піша: «З Іванам Антонавічам быў, канечне, знаёмы, але рэдагаваў яго ўпершыню. Ну, што значыць рэдагаваў? Проста прачытаў яго невялікую, менш за аркуш, чарговую нізку абразкоў мініяцюр. Чысты тэкст, лёгка чытаецца, усё таленавіта, дасціпна, праўдзіва, мудра. Але разам з тым не пакідала адчування, што ўсё ўжо нібыта знаёмае. Але прыйшоў Іван Антонавіч. Я паказаў яму гранкі вельмі чыста. Ён узяў, але глядзець не стаў. Прысеў з краю стала, як самы звычайны аўтар. Працоўны дзень канчаўся. Мы былі адны ў вялікім кабінеце, і раптам вельмі ціха ён спытаў: «А як увогуле, у цэлым?» Я зніякавеў. Гэтае звычайнае ў вуснах любога іншага пісьменніка пытанне стала для мяне поўнай нечаканасцю. Канечне, я ўжо даўно не лічыў пісьменнікаў, нават народных, апосталамі, а іх творчасць святым пісаннем. І, тым не менш, аўтарытэт Брыля для мяне быў настолькі высокі, а сам ён, як асоба, настолькі недатыкальны, што знаходзіўся як бы панад чалавечымі пачуццямі, нават па той бок дабра і зла, а не тое, што літаратурных ацэнак узроўню падабаецца, не падабаецца. Аднак трэба было нешта казаць, і я сказаў, чамусьці хаваючы вочы: «Як заўсёды ў вас». Ён прамаўчаў, я паспяшаўся дадаць: «У вас хіба можа быць інакш?» Іван Антонавіч працягваў сядзець і маўчаць. Я нават не зразумеў, чаго ён чакае. Прайшла бясконцая хвіліна ўзаемнага маўчання. Нарэшце ён устаў, развітаўся і пайшоў. І як толькі за ім зачыніліся дзверы, да мяне нарэшце дайшло, што я нарабіў. Трэба было сказаць: «Як заўсёды у вас выдатна», а другі сказ: «У вас хіба можа быць кепска». А так у маім варыянце атрымлівалася, што няма аб чым гаварыць і няма чаго абмяркоўваць. І я даў сабе зарок.
набыць кнігу, як толькі яна выйдзе, уважліва з алоўкам пачытаць, калі спатрэбіцца вывучыць на памяць, але знайсці словы вусныя, а яшчэ лепш пісьмовыя і тым самым пастарацца загладзіць віну перад цудоўным чалавекам і выдатным пісьменнікам. Канец цытаты. Андрэй Федарэнка. Вытлумачэнне Янкі Брыля. Літаратурныя зацемкі. Загадка, хто ж такі Янка Брыль, як і што ён піша, узнікла ў самым пачатку яго творчай дарогі. Па меры сталення расла разам з ім і мацнела, але і цяпер няма ёй адгадкі, як не было і пры яго жыцці, піша Федарэнка, чым як бы ставіць пад пытанне маналітны адказ пра народнага пісьменніка, лаўрэата самых важных прэмій. Канстанцін Сіманаў успамінае, як некалі ў прысутнасці Сталіна зайшла размова пра аповесць Брыля «У забалацці днее», якую хвалілі і казалі, што яна добрая. Сталін недаверліва распытваў: «А чаму добрая? Там што, усе сяляне добрыя? Усе калгасы перадавыя? Ніхто ні з кім не спрачаецца? Класавай барацьбы няма? Усё добра, таму і аповесць добрая? Так? А ў мастацкім пляне? Як мастацкая рэч, гэта таленавітая кніга?» Сам не мог ацаніць. І толькі калі яго пераканалі, што кніга сапраўды напісаная па-мастацку, ён згадзіўся з вылучэннем яе на прэмію імя яго самога. Ды што Сталін, наш усімі любімы Караткевіч, у сваім эсэ пра Янку Брыля, згадаўшы і пахваліўшы аповесць «Ніжнія байдуны», усё ж не ўтрымаўся. Ніякая гэта не аповесць. Польскі перакладчык «Ніжніх байдуноў» Ян Гушча таксама называў гэтую рэч у пасляслоўі не аповесцю, а хутчэй кнігай свабодных гавэндаў. Эсэ Андрэя Федарэнкі нагадала мне часы, калі пісьменнік рэальна здзіўляў свет, і ты выносіў пасля тэксту ўражанне, што ніколі не чытаў такога, або настолькі глыбокага, пранікнёнага, звязанага з выхадам за межы пазнання. Здаецца, сёння такія ўражанні, калі і бываюць, дык увогуле нячаста. Ці не Васіль Быкаў казаў пра канечнасць літаратуры. Але, мабыць, яна проста не можа скончыцца, хіба што чалавек перастане думаць і адчуваць. Мы набываем яснасць, пазбаўленую ўсякай надзеі, пісаў Альбер Камю. У свеце, які раптам пазбавіўся ілюзій і пуцяводных агнёў, чалавек адчувае сябе чужаніцам. Нагадаю, што так чужаніца называўся і раман Камю, які ў 43-м годзе разбіраў Сартр. Гэта былі вельмі складаныя часы, калі ў раманах шукалі адкрыцця і разумення таго, што адбываецца ў жыцці. Па-сапраўднаму маўчыш не тады, калі маўчыш, пісаў Кіркегор, а тады, калі гаворыш. Тут і праўда, Брыль трапляе ў саму атмасферу змовы, калі вымушаны даказваць сваю савецкасць, быццам не па-сапраўднаму даказваць, і ўтойваць сваю біяграфію, заставаўся пад акупацыяй. Надзяваць маску такога, як усе. Між іншым, калі Камю прыходзіць да высновы пра абсурднасць свету і чалавека, дык Брыль бачыць гэта ў рукатворнасці абсурду і тоеснасці яго савецкасці і савецкім трактоўкам. Найперш, жыццю пад акупацыяй, вартаму пакарання ўжо за тое, што яно такое ёсць.
Атрымаўшы кнігу «З людзьмі і сам-насам» яна называлася, Андрэй Федарэнка, як і планаваў, стаў яе чытаць. Але замест завучвання на памяць яго пачыналі даймаць пытанні, і чым далей, тым больш глыбокія. У сярэдзіне ўсё традыцыйна. Кароткія, адбітыя зорачкамі запісы на 1-2 абзацы, рэдка на старонку. Была там і падборка, рэдагаваная мною полымі. Спадарожна ён не можа не захапляцца трапнасцю майстра. Беларускі пісацель, пішучы на рускам языке. Гэта якраз тое, чаго не толькі для нашай літаратуры, але і для ўсяго народа дамагаецца сучасная ўлада. Сказана даўно, але зусім актуальна гучыць сёння. Калі б у мяне спыталі, як некалі ў дзяцінстве, пра што гэтая кніга, я шчыра сказаў бы: пра ўсё на свеце, працягвае Федарэнка. Так яно і было. Разам з тым ні эсэ, ні рэцэнзіі, ні нават проста водгуку не атрымлівалася. Нешта замінала, не давала разгарнуцца. Мудрая думка, трапная дэталь, бліскучы афарызм, таленавітая замалёўка, светлыя і змрочныя абразкі. Некаторыя самі па сабе з'яўляліся завершанымі творамі, маленькімі шэдэўрамі, іншыя нагадвалі чарнавікі, накіды, як бы падручны матэрыял для вялікага цэльнага рамана. А ўсяму разам па-ранейшаму не хапала нейкага стрыжня, ніткі, на якую ўсё гэта можна было б нанізаць. Андрэй Федарэнка. Вытлумачэнне Янкі Брыля. Літаратурныя зацемкі. Адбылося тое самае, што некалі з часопіснай падборкай. Сабраныя ў кнігу пад адну вокладку, размешчаныя побач творы выглядалі яшчэ больш хаатычнымі, разрозненымі, чым некалі ў полымі. Штучна счэпленыя між сабой, яны нагадвалі стракатую коўдру, або вось калі хутка ехаць праз лес і пачынае стракатаць у вачах. Адчуванне калейдаскопа, надта імклівая змена, і ўсё адно за адным, без папярэджання, без падрыхтоўкі, без развіцця і заканчэння. Вельмі дарэчы праскочыла тут аўтарская. Калі мне было і 50, і 60 гадоў, я рабіў штосьці як на адчэпнае, як прыблізнае. Вось менавіта прыблізнае. І ўвесь час проста фізычнае адчуванне адсутнасці рэдактара, унутранага ці рэальнага, жывога, які б з гэта неверагодна багатага, але хаатычна рассыпанага матэрыялу склаў бы раман аўтабіяграфію, а яшчэ лепш раман псеўдааўтабіяграфію, гэтак званы аўтафікшн, які цяпер у такой модзе. А тое, што такі твор вялікі, цэласны, хацелася напісаць, сведчаць многія радкі. Ці будзе час, каб наймацней пашкадаваць, што таго чагосьці, што мог і павінен быў зрабіць, ты не зрабіў. Напрыклад, даштукоўваць цэласць апавядання пра сваё жыццё. Федарэнка падкрэслівае слова «цэласць» і працягвае. Я не ведаў, як быць. А тут яшчэ ў часопісе «Дзеяслоў», нібы з дакорам мне, маўляў, вучыся, як трэба пісаць, выйшла грунтоўная рэцэнзія Сідарэвіча пад назвай «Чаканая і нечаканая» на гэтую ж кнігу Янкі Брыля. Наш масціты крытык, што трэба, заўважыў, усё, што не трэба, падкрэсліў, расклаў па палічках.
растлумачыў, што лейтматыў славуты стрыжань, на якім усё трымаецца, якога я шукаю і не знаходжу, гэта праявы паэзіі жыцця. Або, інакш, усё трымаецца на адным прыгожым слове, якое можна адшукаць у Ластоўскага і ў Караткевіча, менавіта на багавейлівасці. Багавейлівасць перад усімі праявамі жыцця мусіць, так можна было б акрэсліць асноўную танальнасць кнігі. І я астыў. Як, мабыць, любы б на маім месцы, калі б збіраўся нешта напісаць, а потым убачыў, што гэта ўжо напісана іншым і лепш за цябе. Насамрэч, тут усё толькі і пачынаецца. Багавейлівасць, якой няма ў звычайных слоўніках і якую можна зразумець толькі па адчуваннях, гэтая з'ява трапілася мне ў названым на пачатку водгуку Сартра на раман Камю «Чужаніца». Цытую. «Для яго арыгінальнасць у тым, каб даводзіць свае думкі да лагічнага канца, а не ў тым, каб скласці каталог песімістычных афарызмаў». І вельмі добра, што Федарэнка не супакоіўся, не здаволіўся гэтай ілюзіяй тлумачэння, як, зрэшты, не здаволіўся і Сартр. Я зноў узяўся за храналагічнае чытанне, працягвае Федарэнка. Стараючыся прапускаць тое, на чым раней спыняліся вочы і што я павыпісваў, і адразу ж на мяне абрынуўся зусім іншы тэкст. Не паэзія, а самае, што ні на ёсць проза. Калі умоўна першую частку можна было назваць аптымістычнай, дык другая адназначна спрэс была песімістычная. Андрэй Федарэнка. Вытлумачэнне Янкі Брыля. Літаратурныя зацемкі. Далей цытата з Брыля. Літаратарам-прафесіяналам я стаў дзякуючы ўваходу ў савецкую рэчаіснасць. То па наіўнай шчырасці, то з патрыятычнага абавязку вучачыся стаць быць савецкім пісьменнікам, бо іншым быць і не мог. І вось яшчэ. Бывае ў маіх паводзінах трохі, а то і больш за трохі ранейшай прысавецкай боязі ды асцярожнасці, у тым ліку і ў запісах. Лаўлю сябе на гэтым, дакараю. Востра адчулася, што маё ў той ці іншай меры аўтабіяграфічнае, перш за ўсё птушкі і гнёзды, трэба было напісаць з усёй безагляднай шчырасцю, чаго я не зрабіў на ўсю моц, а з той асцярожнасцю, аглядкай, з тым страхам, які абумоўліваў і мой сацрэалізм. Дык вось у чым, аказваецца, справа, ускліквае Федарэнка. Вось што перашкаджала пісаць напоўніцу, вось з чым звязаныя творчыя пакуты, з немагчымасцю пазбавіцца савецкасці, выблытацца з пут сацрэалізму. Усё жыццё верыў, хацеў стаць савецкім пісьменнікам, не ўяўляў сабе іншага, стаў ім, а тут, наце, перабудова, галоснасць, трэба перакваліфікоўвацца. Да гонару Федарэнкі трэба прызнаць, што ён у пэўны момант скідае з сябе запабяганне перад аўтарытэтам, бо наперадзе убачыў тое, што моцна павеяла на яго праўдай.
Мне здаецца, усе гэтыя размовы пра сацрэалізм, савецкасць, так, пусканне чытачам пылу ў вочы, не вельмі пераканаўчае самаапраўданне. А я чамусьці ўпэўнены, што самаедства Брыля мае не столькі палітычныя, сацыяльныя прычыны, колькі творчыя. І калі ўжо на тое пайшло, яго слабое месца не ў сацрэалізме, а ў яго любімай кароткай форме, той самай славутай малой дзённікавай прозе, якая сваёй падманнай лёгкасцю збіла з толку не аднаго пісьменніка. Дарэчы, птушкі і гнёзды, па вялікім рахунку, таксама нагадваюць шэраг счэпленых паміж сабой кароткіх эпізодаў раманна-эпічнага дыхання, напрыклад, людзей на балоце, там не адчуваецца. Альбо бярэ спакуса інакш зірнуць на блытаніну ў яго біяграфіях. Паводле адной, у 1941 годзе Янка Брыль уцёк з нямецкага палону, вярнуўся ў Беларусь і далучыўся да савецкага партызанскага руху. Паводле другой, са слоў беларускага дзеяча Антона Адамовіча, Янка Брыль не ўцякаў з палону, а быў адпушчаны за лаяльнасць. Некаторы час жыў у акупаваным Менску, працаваў у гістарычным музеі, друкаваўся у беларускай газеце. Любому іншаму савецкаму пісьменніку не тое, што падобных фактаў, а толькі чутак пра такія факты хапіла б, каб як мінімум зламаць жыццё, а то і паплаціцца ім. Янка ж Брыль, на наша беларускае шчасце, быў народжаны ў Сарочцы і выйшаў сухім з вады. Сам ён ніколі нідзе ні пісьмова, ні вусна не аспрэчваў і не пацвярджаў гэтага. І яно зразумела. Урэшце, ніводнаму пісьменніку яшчэ не зашкодзіла пэўная уласная загадкавасць, містыка, тайна, нерэальная, дык хоць выдуманая, куды староннім уваход забаронены. Натуральна, застаецца пытанне пра выйшаў сухім з вады ці быў народжаны ў Сарочцы. Гэта пытанне пра цуд і пра тое, што ўдаўся ён нямногім, дакладна тым, хто выехаў на эміграцыю. Але па сутнасці пытанне глыбейшае пра беларушчыну, савецкую і несавецкую, пра беларушчыну і антыбеларушчыну. Паміж беларушчынай прыроднай, той ад Каліноўскага, Багушевіча, нашай Нівы, і беларушчынай савецкай, штучнай, панявечанай, брыдкай, у прынцыпе, не можа быць нічога агульнага. Увогуле, бо савецкая і прыдуманая на тое, каб знішчыць, падмяніць сапраўдную, прыродную. І Брыль вымушаны вынаходзіць сабе дзіўную, як для даведніка, дэфініцыю. Ён беларускі прысавецкі пісьменнік. Але такая вынаходка можа працаваць толькі пры савецкай уладзе. Насамрэч, ты можаш быць або беларускім пісьменнікам, або антыбеларускім, як гэта выглядае сёння, калі ўсё ўстала на свае месцы. І Брыль, які друкаваўся ў беларускай газеце, застаўся яе аўтарам, прыродным беларусам.